Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем наши стрымы са студыі Еўрарады, як звычайна абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, пасля таких вось складаных эфіраў на розныя палітычныя, вайсковыя, эканамічныя і ўсе астатнія тэмы, хочацца чаго-небудзь такога добрага, культурніцкага, тэатральнага. Хаця, як паказвае жыццё, нават тэатр гэта не абавязкова штосьці такое, вот, каб прыйсці, расслабіцца і заснуць ціхонька ў мягкім крэсле. Не, гэта прымушае задумацца. Вось пра гэта мы зараз і пагаворым з нашай госцяй, акторкай, выкладчыцай, рэжысёркай Марынай Якубовіч. Добрый дзень, Марына. Вітаю, Зміцер. Вітаю усіх глядачоў і слухачоў. Слухайте, я ж засумаваў, так даўно не бачыў вось вашай гэтай шчырай усмешкі яскравай. Вот думаю, чаго не хапае ў эфіры Еўрарады. Вось гэтай усмешкі. Да. Да, мы сапраўды з вами даўно не бачыліся, можа ўжо год. Да, вот про тое я і кажу, што амаль год мы з вами не бачыліся, хоць я пісаў вам, заклікаў вас, каб вы вот вярнуліся, казаў, я ўсё прабачу, Марына, вярніся ў эфір Еўрарады. Дзе вы прападалі? Але ж я вярнулася. Ну так, моё жыццё змянілася крыху, я пераехала ў Аўстрыю, зараз тут выкладаю, гэта мой такі чарговы пераезд, чарговая рэлакацыя. Вось, я зараз жыву ў Аўстрыі, працую ва універсітэце Моцартэум, выкладчыцай акцёрскага майстэрства. І да, я спачатку так нешта думала, што я такая ўжо засяроджуся на выкладанні, але атрымалася так, што здарылася стыпендыя і рэзідэнцыя, на якой я змагла зрабіць свой спектакль, і вельмі гэтаму радая. Ну вось давайте з гэта Падумалася у нас мінулым разам з вами паразмаўляць, бо былі гэтыя ўсе прадпрэм'ерныя хваляванні, і ўсё змянялася, і неяк так час і не знайшоўся. Выбачай. Ну так, да. Апошні раз, калі мы сустракаліся тут у студыі, Марына была разам з рэжысёрам Палуянам, і яны тут у Варшаве у чарговы раз былі з такой прэзентацыяй фільма «Спёка», «Гарачыня», як там правільна яго... «Кураж», які мы не адзін раз бачылі, у якім Марына выконвала адну з галоўных ролей, хаця выконвала, можа быць, і не вельмі правільна сказаць, бо это фільм, ну, фактычна дакументальны, хаця дзесьці і пастановачны. Як, дарэчы, это его стыль называецца? Ну, гэта дакументальны фільм, так, таму што ён здымаўся дакументальна, але сапраўды там ёсць сцэны са спектакляў, якія дакладна ўжо здымалі, і атрымліваецца, што я як актрыса там была, але не кінаактрыса, а тэатральная актрыса. А жыццёвая такая актрыса па жыцці. Марына, і вось з таго часу вы вырашылі, ну, і запрасілі, і вырашылі так вот выкладчыцкай нейкай такой сцізёй пайсці, але тэатр не адпусціў, да? Так проста ад яго не сысці. Ну так, я думаю, што гэта немагчыма. Але калі па шчырасці, калі я сыходзіла са свабоднага тэатра, я так думала, што ўсё, тэатр для мяне закрыты, бо неяк я так прызвычаілася, што тэатр гэта такое месца, гэта нейкая адна каманда, і мы робім важную справу. Але атрымалася так, што наадварот, у мяне неяк атрымалася і тэатральных праектах, у тэатральных праектах паўдзельнічаць, і ў фільмах паздымацца, і выкладчыцкай дзейнасцю працягнуць займацца. І, дарэчы, з гэтым жа фільмам мяне і запрасілі ў Зальцбург, ва універсітэт, проста на дыскусію, каб, ведаеце, каб не проста так я туды-сюды матлялася, прапанавалі правесці які-небудзь воркшоп са студэнтамі, бо гэта універсітэт Моцартэум, тут ёсць такі спецыяльны тэатральны дэпартамент Томас Бернхард інстытут. І вось я туды прыехала проста з воркшопам, і падчас воркшопа мы такую цікавую тэму са студэнтамі знайшлі. Дарэчы, воркшоп таксама на такую дакументальную тэму, дакументальны тэатр, нешта такое сацыяльнае, цікавае. І ў нас такая тэма з'явілася дом, што такое дом. У гэтым універсітэце шмат студэнтаў з Украіны, з Венгрыі, з Сербіі, з Кітая, ну, то бок вельмі міжнародная такая суполка. І вось гэтая тэма «Home», дом, што такое дом, яна стала вельмі цікавай. І мы вырашылі зрабіць праект. Ну, то бок яны вымушаны былі мяне запрасіць ужо для проекта, каб рабіць са студэнтамі проект. Вось я зрабіла проект, ім спадабалася, яны запрасілі мяне ўжо як выкладчыцу туды ездзіць.
Вось і таму да. Кураж так мяне падштурхнуў і я вось ужо думала, што сапраўды я стану толькі выкладчыцай, але тэатр не адпускаю, усё роўна ж там сядзіць вось гэта я хачу, у мяне ёсць выказванні, ёсць гэтыя балючыя тэмы, і ёсць вось гэтае адчуванне таго, што наша бедная Беларусь, наша бедная краіна, яна ўсё так на другі план сыходзіць. Толькі мы ў топах, толькі ў нас такая важная тэматыка, але раптам то вайна, то яшчэ нешта, і ўсе забываюць пра Беларусь, все забываюць пра палітзняволеных. І гэтая тэма так вельмі балела мне. Ну, мы Марина, мы до гэтай тэмы вернемся, просто ну задавольце маю цікаўнасць. Мне вельмі вот балюча чуць, калі чалавек, таленавіты чалавек, які праяўляе сябе ў нейкім проекте, тэатры, і сыходзіць з яго. Вот я вот поэтому там з Крысцінай Дробыш там все вот спрабаваў даведацца, чаму ж яна вырашыла з тэатра ўвогуле сысці ў іншую, хоць яна вельмі добра зараз сябе праяўляе у аўдыокнігах, але тым не менш. І вот тут вот вы сказали, я прызвычаілася, что тэатр это нейкае одно месца, там один калектыў. Слухайте, ну беларускі свабодны тэатр это акурат таки той калектыў, той тэатр, ну гэта не купалаўскі, дзе вот ёсць Будыніна, вот яна там, мы ведаем, дзе яна стаіць, там свабодна тэатра как бы сваёй такой Будыніны ніколі і не было. То есть это не месца, то есть вот дзе вырашылі, дзе змаглі паставіць спектакль, там і месца, там і тэатр. Калектыў, ну калектыў же ж і не разышоўся, не разбегся пасля 20-21 года, как бы усе ёсць, усе вот как бы нешта працуюць. Все-таки что стало прычынай сыходу? Ну, мне здаецца, што людзі і сталі прычынай сыхода. Вы сказалі, што калектыў не разбегся. На мой погляд, і разбегся. Людзі, з якімі я працавала, і сышлі. І калі вы пабачыце зараз і Паша, і Стася, Паша Гарадніцкі, Стася Шаблінская, Алексей Сапрыкін, усе працуюць у розных месцах. І таму, ну, насамрэч, гэта прычына банальная. У нас былі адны умовы рэлакацыі, а потым яны змяніліся, і ўжо новыя умовы былі для мяне непрымальныя, таму вось так атрымалася. Ну, ладно, все здараецца, что тут уже копаться. Тым больш, что все, что не здараецца, яно, ну, по ідэі, да лепшага. Асабліва, ну вот, Зальцбург, выкладчыца, PhD, да? Ці яшчэ не? Ну, яшчэ пакуль не, але кудысьці туды мы кіруемся. Добра, Марина, давайте бліжэй да вашай зараз тэмы того спектакля, які моноспектакля, які вы распрацавалі. Як нарадзілася ідэя? Што стала штуршком, што вот менавіта вот гэта стала как бы падмуркам для вашай працы? Так атрымалася. Я нават не ведаю, у мяне заўсёды ідэі, яны неяк гуляюць там у маёй галаве, і потым яны як-то неяк проста ўзнікаюць усё. Ну, тэма беларускіх палітзняволеных, мне здаецца, гэта тое, што баліць усім беларусам. Гэта тое, што не адпускае, тое, што мы не можам нічога з гэтым зрабіць. Мы не можам змяніць гэтую сітуацыю. І мне здаецца, праз гэта такая тэма вельмі балючая для мяне асабіста. І ну, карацей, хацелася мне пра нешта такое і зрабіць спектакль. Плюс Марыя Калеснікава, гэта вельмі цікавая асоба. Я яе асабіста не ведаю. Але мы з ёй сустракаліся некалькі разоў, таму што я жыла насупраць офісу Бабарыкі ў Мінску. І мы сустракаліся некалькі разоў, і яна была для мяне заўсёды такім вельмі натхняльным чалавекам. І, канешне, той учынак, калі яна пашпарт свой парвала, калі яна засталася, калі яе арыштавалі. Гэта вельмі цікавая тэма, што з чалавекам адбываецца. Бо такі гераічны ўчынак, але ён гераічны не таму, што я планаваў гэты гераічны ўчынак, а проста неяк так склалася, што яна паўсюль герой, але ці нешта ёй гэта добрае прыносіць, тое, што яна герой. Плюс яшчэ ёсць такая ініцыятыва «Палітвязанка» з Жэняй Таўгой.
і яны мяне так краналі, я на іх падпісаная ў інстаграме, і кожны раз, калі я чытала вось усе гэтыя умовы, у іх былі лайфхакі, яны выкладалі, у іх была цэлая рубрыка лайфхакі, як жанчыны палітвязанкі, як яны прызвычайваюцца да гэтага жыцця, якое ну, проста не мусіла здарыцца з імі. І мяне гэта ўсё вельмі турбавала, таму што мне здаецца ўжо так павандраваўшы па краінах Еўропы і свету, я просто бачу, што людзі не разумеюць, калі мы кажам, што у нас у турмах сядзяць палітвязні, яны ўяўляюць свае еўрапейскія турмы, дзе ну даволі такія нармальныя умовы, і здаецца, ну што тут такога. І мне вельмі хацелася распавесці пра сапраўдныя умовы і пра тое, за што сядзяць гэтыя людзі, гэтыя жанчыны асабліва. Вось, і я напісала заяўку, атрымала рэзідэнцыю, і трэба, мабыць, адзначыць, што універсітэт Моцартэум, які адзін з партнёраў гэтай рэзідэнцыі, ён вельмі засяроджаны на ўсходняй Еўропе. Яны ведаюць шмат чаго пра Беларусь, пра Украіну, пра Польшчу, яны ў тэме. Заўсёды ў нас праходзяць там чыткі Альгерда Бахарэвіча, Сашы Філіпенка, Ева Вежнавец. Гэта ўсё адбываецца ў рамках універсітэта і з удзелам студэнтаў, то бок з гэтага робяць такія івэнты. І гэта вельмі крута. І ну і вось, карацей, я падалася з гэтай ідэі, яе падтрымалі, і я пачала працаваць. Не магу сказаць, што гэта была лёгкая праца, таму што да, вы адзначылі правільна, што гэта монаспектакль. Я спачатку такая думаю, божачкі, як гэта будзе класна. Я сама з сабою ўсё зраблю, ўсё напішу, будзе як я хачу, ніхто не будзе замінаць, все будзе супер. Не будзе гэтых халезіна з калядой, которые паказваюць, як трэба рабіць. Не будзе нікога, акцёраў, якія дрэнна працуюць, да, партнёраў, якія забываюць тэкст, нічога не будзе. А атрымалася, што гэта так складана быць сам-насам. Гэта так складана без фідбэка. Гэта так складана, калі ніхто, калі ты сам з сабою. І я памятаю, што недзе пасля 2 тыдняў, можа, гэтай працы, ну, я з гэтага, канешне, паспрабавала знайсці такое адчуванне для сябе. Так сталася проста, што і рэзідэнцыя выпала на канікулы ва ўніверсітэце, то бок я там зусім адная была. Такая думаю, божачкі, ну гэта неяк звязана, канешне, з тым, што і палітвязанкі сядзяць адныя, і я тут адна. Ну, канешне, гэта не ў такой ступені, але тым не менш. І недзе праз 2 тыдні я так зразумела, што, мамачкі мае, я зусім разгубілася. У мяне столькі тэкстаў, у мяне столькі гісторый, я да гэтага падала інтэрв'ю. Мары, але можа быць вот тут вот момант, столькі тэкстаў, столькі гісторый, адкуль яны? То есть вот лісты Калеснікава, гэта што? Гэта сапраўдныя лісты ці што гэта? Дарэчы, лістоў ад Калеснікавай там няшмат. Там лісты ад беларускіх палітвязанак, былых палітвязанак, якія выйшлі. Я звязалася з палітвязанкай, з Жэняй Даўгой, і папрасіла яе, каб яна мяне скантактавала з былымі жанчынамі, якія ўжо вызваліліся, якія ў бяспецы знаходзяцца, і якія пагадзяцца распавесці свае гісторыі. І я правяла шмат інтэрв'ю з імі, у мяне, можа, гадзін 20 запісана інтэрв'ю, і гэта, канешне, было складана не для іх, для мяне ўсё гэта чуць. Што мяне вельмі ўразіла, гэта тое, што кожная жанчына казала, што мне яшчэ пашанцавала. Мяне не білі пры затрыманні, мне пашанцавала. Мяне білі пры затрыманні, але потым не білі, мне пашанцавала. Мне далі толькі 2 гады, мне пашанцавала. Я сядзела з нармальнымі жанчынамі, мне пашанцавала. І мяне гэта так уразіла, думаю, божачкі, божа, гэтага проста не мусіла адбыцца, а гэтыя жанчыны яшчэ знаходзяць плюс, і ну, карацей, гэта так страшна. А з Марыяй Калеснікавай я з Таняй Хоміч, з Тацянай Хоміч, з яе сястрой шмат таксама размаўляла, і было так цікава, што я асабіста Марыю не ведаю, але ведаю ўсё пра яе жыццё. У нас атрымалася шмат такіх знаёмых. Нават мой тата быў лепшым сябрам яе дзядзі, а моя цёця была лепшай сяброўкай яе мамы. Ну, то бок нават такія вось здарэнні атрымаліся. І да. Ну і вось такім чынам у мяне назбіралася шмат матэрыялу, шмат гісторый, шмат гэтых лайфхакаў турэмных, калі можна так сказаць. Шмат чаго сказаць, таму што і моя рэфлексія наконт такого пачуцця віны за тое, што ну вось, а я зараз у Зальцбургу. А ў мяне ўсё добра. А людзі там сядзяць.
і што з гэтым пачуццём віны рабіць, і тэатр, які, а ці можна нешта змяніць тэатрам, ці можа мастацтва нават неяк паўплываць на палітычную сітуацыю. І ўсе гэтыя пытанні неяк так у маёй галаве проста нейкі хаос зрабілі. І я патэлефанавала свайму сябру, выдатнаму, вельмі таленавітаму рэжысёру і драматургу Мікіта Ільінчык. Проста гэта такі таленавіты хлопец. І мне вельмі пашчасціла, што ён якраз у яго быў вольны час, і ён такі: «Марына, не хвалюйся, ўсё зробім». Я яму там чытала ўсё, што ёсць, казала ўсё, што я думаю. І вось што значыцца праца з сапраўдным драматургам. Мы тыдзень недзе вось так размаўлялі, я яму ўсё казала, і ён мне накідваў тэксты з нашых размоў, з нашага матэрыялу. І я такая: «Ну, гэта падыходзіць, гэта можа не вельмі». І карацей, праз тыдзень у нас ўжо была п'еса. Такая заснаваная на гэтых лістах, на нашых разважаннях, на гэтых інтэрв'ю. І атрымалася вельмі цікавае выказванне, мне здаецца, таму што яно не такое, што вось пашкадуйце, вось паглядзіце, у нас палітвязні, з гэтым трэба нешта рабіць. А яно сапраўды такое вельмі, мне здаецца, неадназначнае, таму што там ёсць канкрэтны запыт да еўрапейскіх грамадзян, да еўрапейскіх палітыкаў. А што вы зрабілі? А што вы робіце? А як вы падтрымалі? А ці падтрымліваеце вы зараз і каго? І гэта такія складаныя пытанні. І вось у мяне былі ўжо 2 спектаклі ў Зальцбургу, і вельмі цікава, што менавіта еўрапейскія гледачы, яны рэагуюць вельмі цікава. Яны пасля падыходзяць, яны там капіруюць, там, канешне, ёсць дыджытал усялякія моманты, і яны цікавяцца Марыяй, яны знаходзяць потым Марыю ў Фейсбуку. І вось гэты каннекшн, мне здаецца, адбываецца. Чаму вот ідэя моноспектакля? Вот это ад пачатку была такая думка, і ці гэта вымушаная просто? Ну вот я адна тут у Зальцбургу, ці вот як? У большасці, мабыць, вымушаная, таму што, ну так, я просто ведаю ўжо на сваім досведзе, што калі ў цябе вялікая каманда, і сабраць потым каго-небудзь на тур, гэта так складана. Ну просто таму што у аднаго праца, у іншага яшчэ нешта, сям'я. А тут калі ты адзін, ты вельмі мабільны і разумееш, што да, катаць спектакль вельмі лёгка. Лягчэй, прасцей. Калі ўсё ж такі гэта паказы, ну, у дадзеным выпадку і скіраваныя яны на заходнікаў, то есть не на беларускую аўдыторыю, то на якой мове спектакль? На ангельскай. Спектакль на ангельскай мове, але з тытрамі. Да. Ну, да. Угу. Я просто ўзгадваю, ці былі тытры ў мяне ва ўніверсітэце, здаецца, былі. Да. То есть, ну, я разумею, зараз вось, да прыкладу, будзе паказ у межах фэста, хоць ён как бы і беларускі фэст, але скіраваны на тое, каб як мага больш замежнікаў на яго прыходзілі ў Мюнхене, то там, в прынцыпе, нармальна. По-англійску, там, можа быць, шмат будзе такіх вот, ну, немцаў, якія англійскую разумеюць, для іх все нормально. А умоўна кажучы, прыязджаеце вы з паказам у Варшаву. Ну і, безумоўна, хто найперш прыйдзе глядзець Марыну Якубовіч? Беларусы, которых тут десятки тысяч, которые кинутся адразу, свая ж, родненькая. І што? І вы да іх па-англійску? Да, да. У мяне была ідэя рабіць на 2 мовах, але, слухайте, ну мне ўжо не 20 гадоў, каб 2 моноспектаклі вывучыць. Не, насамрэч, мне здаецца, што шмат і беларусаў размаўляюць па-ангельску, бо гэта такая інтэрнацыянальная мова, але для тых, хто не размаўляе, у нас ёсць тытры, і гэта таксама круто, што ты можаш прачытаць і зразумець. Ну, яны-то размаўляюць, канешне, і асабліва зараз жывучы тут па ўсім свеце, хочаш, не хочаш, там павывучвалі, але ж вот калі сабраліся, і тут пра 20-й год, і хочацца ж вот рэфлексія такая, вот все свае, которые прайшлі, которые разумеюць, которые ведаюць, уткнуцца плечом у плечо адзін аднаму, там, слязу пусціць, а вы ім прапаноўваеце па-англійску пускаць. Пусціць. Гэта ж мастацтва, гэта ж мова мастацтва. Тут, мне здаецца, ўжо сапраўдная мова, яна не самае вырашальнае значэнне мае. Просто праз тое, што, ну так, я нават глядзела
Апошні спектакль, які я тут бачыла, быў спектакль Люпы. Гэта польскі рэжысёр знакаміты, які працаваў з літоўскімі акцёрамі, якія гралі на літоўскай мове і з нямецкімі тытрамі. Я думала, што мой мозг проста гэтага не вытрымае. І гэта 5гадзінны спектакль. Але гэта было так цікава зроблена, і гэта было так па-жывому, што проста я нават не звяртала ўвагу на гэты тэкст, а калі і звяртала, то ён толькі дапамагаў. Таму мне здаецца, што прынамсі ў тэатры мова не так важна, тым больш, што сапраўды ёсць гэтая магчымасць для тых, для каго важныя словы, каб яны прачыталі і зразумелі. Ну добра, я чаму это спытаўся, таму што глядач пад нікам Максім пытаецца, ці будзе паказ у Варшаве, то есть вот ужо людзі глядзяць і чакаюць. Ну вось, на жаль, пакуль не, я не магу знайсці насамрэч чалавека, які б дапамог прывесці, таму што гэта вельмі цікава. Мне здаецца, што ад тэмы, ад беларускай тэмы палітвязняў стаміліся, калі можна так сказаць, нават беларусы. Бо зразумела, што ў мяне шмат сяброў засталося, шмат акцёраў у Варшаве, і яны кажуць, што нават з такімі прэм'ерамі складана знайсці, зацікавіць гледачоў, нават беларусаў. І гэта зразумела з аднаго боку. А з іншага боку хочацца сапраўды, каб мы з гэтага бабла выйшлі. Каб вось гэтая беларуская тэматыка, яна не заставалася толькі ў беларусаў, толькі сярод беларусаў. Каб гэтая тэма стала цікавая і жыхарам Польшчы, Літвы, усім краінам. Слушайте, ну не ведаю, я, можа быть, как бы просто я глядзеў, былі на прэм'ерах быў, што халезінскія спектаклі былі вось пасля дзетства, пасля бегства, што потым вот бацькі давалі, што яшчэ ваша каляжанка таксама па свабодным тэатры ставіла свае спектаклі з падлеткамі мясцовымі у музеі вольнай Беларусі. Ну поўныя залы былі заўсёды. Ну, цікава, значыцца, у мяне іншыя звесткі. Хто-то урод. Хто-то урод, і мы выяснім, хто. Марыя, вернемся да вашага моноспектакля. Што было самым складаным ўсё ж таки? Ну, апроч таго, што вот адна і ўсё адной рабіць. Самым складаным было першы раз сыграць. Таму што заўсёды я разумею ўсё, пра што я кажу, ўсё, што я хачу сказаць, я ўсё гэта разумею. А ці зразумее гэта глядач? Вось тут было такое вялікае пытанне, і я нават зладзіла, у мяне былі две адкрытыя рэпетыцыі, два адкрытых паказа. На першы я запрасіла толькі свайго сябра, рэжысёра, прафесара універсітэта, і я шчыра скажу, проста я запрасіла яго аднаго, ён сядзеў адзін у зале, і я праплакала ўвесь спектакль. Ну, то бок ад пачатку і да канца я проста выйшла на сцэну, і я ўсё рабіла, што я мусіла рабіць, але я проста рыдала. І ён пасля ён такі вельмі добры чалавек, вельмі шчыры чалавек. І ён такі кажа: Марына, ну можа трэба нейкую іншую ноту знайсці. Усё добра, усё выдатна. І карацей, гэта было вельмі цікава, таму што для мяне гэты паказ і патрэбен быў проста для таго, каб я выплакала ўсё сваё, каб я зразумела, вось усё я выплакала, а зараз я магу ўжо працаваць. І вось ужо другі паказ быў, калі мы запрасілі гледачэй, ён на наступны дзень адбыўся, і гэта быў проста іншы паказ, па словах гэтага прафесара, проста таму, што там усё змянілася. І яно пабудавана, канешне, там ёсць і жахлівая гісторыя, але яно пабудавана так, каб глядач не распускаў нюні, каб ён тут паплакаў, тут усміхнуўся, тут не зразумеў, што гэта было, тут задумаўся. Вось, ну то бок вельмі складана было выйсці першы раз да гледача з гэтым. Марына, я чытаў апісанне, вот якое даецца, дарэчы, на старонцы на Facebook моноспектакля, калі ласка, можна зайсці паглядзець. Ну гэта такое вот, ну фактычна тое ж самае, як, ну я не ведаю, як ваш першы выхад на сцэну, там выплакацца, ўсё такое, а потым змяніўся настрой. Вот уявім сабе, змяніўся настрой, і поэтому я зараз пытаюся у вас, гэты моноспектакль, ён пра што? Ён пра сувязь. Ён пра сувязь. Вельмі цікавае пытанне. Я баялася яго. Неяк я прыдумвала адказы, але нічога такога разумнага не прыдумала. Ён сапраўды пра сувязь. Ён пра сувязь маю з
з Беларусю. Гэта сувязь, якая знікае зараз. Гэта сувязь гледача і тэмы. Таму што для мяне гэта было вялікім выклікам, каб проста зрабіць гэтую сувязь паміж гледачом і персанажам, каб растлумачыць, што вось Марыя гэта не герой, гэта чалавек, жывы чалавек. Я так показываю, тому што яна ў мяне на экране там. Не, она за спиной вот так вот постоянно. Да. Вось. І каб яны сапраўды не проста сышлі са спектакля, а каб яны сышлі з гэтай сувяззю. Ну, нешта такое. То бок гэта вось гэтая сувязь, якую мы і парваць не можам, а з ёй жыць складана. І вось як з гэтым жыць, незразумела. Некалі у 20-м годзе, восенню 20-го года я размаўляў з адной пісьменніцай, не буду называць яе імя, що можа быць, таму, але калі мы размаўлялі пра тое, калі з'явіцца такая добрая рэфлексія на 20-й год у літаратуры, там у мастацтве, яна сказала так, што добрую, сапраўдную, глыбокую літаратуру пра тое, што адбылося ў нас у 20-м годзе, варта чакаць гадоў праз 30. Калі гэта ўсё пераварыцца, калі пераасэнсуецца, калі гэта будуць не эмоцыі, нават там праз вот тут, которые мы яшчэ перажываем, а ўжо калі просто это ўсё устаканіцца і просто асэнсоўваецца. Я да таго, што але вот потым мы вельмі шмат пачулі і вершаў, і песень, і кнігі ўжо паглядзелі, і фільмы пачыталі, паглядзелі. Ці не зарана? Ці ўсё ж таки час рэфлексіі прыйшоў, а можа наадварот мы яго неяк спазняемся гэта рабіць. Ну, гэта вельмі цікава, бо мне здаецца, сапраўдная рэфлексія прыходзіць, калі працэс скончаны. І мне здаецца, што мы проста па-рознаму зараз знаходзімся ў гэтым працэсе. Для кагосьці ён скончаны, і чалавек ужо можа рэфлексаваць. І тым больш розныя мастакі, яны розныя, яны рэагуюць па-рознаму. Напрыклад, ёсць жа людзі, якія зараз яны ўзрушаныя гэтым, і яны пішуць. Не ведаю. Я не ўпэўненая, што ў нас усё скончылася. Яно неяк так, канешне, заціхае, гэты весь працэс. Але для мяне, мне здаецца, у нас усё яшчэ гэтая рэвалюцыя не падышла да канца. Таму, мне здаецца, рэфлексія, яна ўсё ж такі звязана з нейкім такім канчатковым этапам. А ці скончыўся гэты этап? На мой погляд, яшчэ не. Вы пачалі, ў прынцыпе, нашу размову з такіх роздумаў, якая роля можа быць тэатра ва ўсіх гэтых працэсах, якія мы сёння перажываем, ці дапаможа ён чым-небудзь. Але ўсё ж таки, ці можа быць сапраўды такім псіхатэрапеўтам можа стаць тэатр, ці не? У тэатры ёсць такая псіхатэрапія. Навошта прыходзяць гледачы ў тэатр? Каб пабачыць такі кавалак, сапраўдны кавалак жыцця. Быццам бы так падгледзець нешта і пабачыць сябе альбо не пабачыць сябе. І таму, канешне, тэатр псіхатэрапія. Ну, для мяне, прынамсі, дакладна. І мне здаецца, што пакуль я працавала ў свабодным тэатры, у большасці прац, асабліва Владзіміра Шчэрбаня, гэта былі такія вельмі тэрапеўтычныя пастаноўкі. І для гледача, і для нас, таму што вельмі складана жыць у краіне, калі ў цябе няма вось гэтай рэфлексіі і такога, як люстэрка грамадства адкрыта. Ну, то бок на сцэнах дзяржаўных тэатраў былі толькі камедыі, нейкія дэтэктывы, але нічога сацыяльнага не было. Нічога не казала там пра Беларусь у нашыя часы. А тут з'яўляецца тэатр, свабодны тэатр, які проста кажа: слухайце, у нас ёсць вось такая з'ява, і нам здаецца, што гэта можа не вельмі добра, што вы думаеце. І гэта такі заклік паразважаць разам з гледачамі. І мне вось гэты такі стыль тэатра вельмі падабаўся. Калі гэта не такі заклік з намі разам паразважаць, што вы думаеце на гэтую тэму. І мне здаецца, што тут таксама у гэтым моноспектаклі ёсць гэты заклік паразважаць, таму што я не ведаю, што з гэтым рабіць. Вось у мяне ёсць гэтыя пытанні, адказаў няма. Можа, яны ёсць у вас.
Але вот заходнікі, на якіх і разлічан гэты спектакль, і калі да іх з такім пытаннем падыходзіць па выніку, ну, пастановы, што вот я не ведаю, што з гэтым рабіць, можа у вас ёсць, яны там, ну это ж ваше жыццё, а мы тут пры чым, как бы, ну мы можем паспачуваць, выказаць вялікую заклапочанасць, як любіць там Еўракамісія там. Конечно, да. У меня есть целая глава, калі можна так сказаць, частка моноспектакля, якая называется «Твиттер-дыпламатія». То бок там, дзе сабраныя ўсе вось гэтыя твіты про тое, як мы ўсе так заклапочаныя, мы вельмі мы просто крайне заклапочаныя. Ну, але што ў выпадку, калі ўвялі санкцыі, сапраўдныя санкцыі, толькі калі здарылася такая пагроза еўрапейскім грамадзянам еўрапейскіх краін, калі самалёт Ryanair пасадзілі. Вось тады пайшлі сапраўдныя санкцыі. А да гэтага, мне здаецца, ўсё было такое вельмі лайтовае. І сапраўды, проста паказаць гэтае люстэрка ім і сказаць, што вы, канешне, вельмі заклапочаныя, але адкажыце мне, беларускія, чым маё жыццё адрозніваецца ад жыцця еўрапейца. Дык чаму тады вы лічыце, што рэакцыя ваша мусіць быць іншай, калі збіваюць, забіваюць, арыштоўваюць, пытаюць грамадзян Беларусі. Мы нічога не робім, але як толькі там вось проста пасадзілі самалёт, у іх быў просто дыскамфорт 2 гадзіны, ім у туалет не дазвалялі хадзіць 2 гадзіны. Усё. Гэта ўжо не заклапочанасць, а гэта ўжо сапраўдныя санкцыі. Дык чым маё жыццё горшае за вашае? І мне здаецца, калі ты просто так наўпрост задаеш гэтае пытанне, гэта не вельмі прыемна чуць. І гэта вызывае гэтую сувязь, выклікае гэтую сувязь. Ага, так вы яшчэ і такая правакатарша, вот. Бунтарка. Бунтарка, ну назовем гэта так, да. Скажи, манная каша піша: Марыко, ты крутышка. Ой, дзякуй вялікі. Не ведаю, што там за манная каша такая, но можа быть вам вы знаёмыя. Марыя, але я ведаю, што актор в прынцыпе спрабуе, ну как бы пераўвасобіцца у свайго героя, там зразумець, ну то есть вайсці цалкам неяк так вот жыць яго жыццём. Ці атрымалася у вас пераўвасобіцца у тых вот сваіх гераіняў, тых палітвязанак, з якімі вы размаўлялі, і якія у вас гэта выклікала эмоцыі? Ой, гэта вельмі складанае пытанне. Таму што сапраўды гэта самае складанае знайсці персанаж, і я для сябе зрабіла такі момант, дзе я магу збегчы крыху. Я на самым пачатку спектакля кажу, што ў гэтым спектаклі не будзе акцёрскай гульні. Тут няма героя, тут няма акцёрскай гульні, тут няма фінала. Таму што, я не ведаю, як гэта ўсё іграць. Таму я раблю для сябе, ведаеце, такі крок назад і кажу, што всё, тут такога не будзе. Але, канешне, ёсць сцэны, дзе я пераўвасабляюся. І мне здаецца, у мяне атрымалася, таму што ў любым выпадку калі акцёр так уваходзіць у ролю, ён жа ідзе спачатку ад сябе, то бок як бы я дзейнічала ў гэтых умовах, што б я рабіла, як бы я рэагавала. А паразмаўляўшы з маімі, можна сказаць, удзельніцамі, маімі гераінямі, я ж чула, як яны кажуць, я бачыла, што яны робяць са сваімі рукамі. Я чула, як мяняецца іх голас. Я бачыла, як твар мяняецца, калі яны пачыналі размаўляць на некаторыя тэмы. І таму мне было, мабыць, прасцей, таму што гэта былі жывыя людзі. І мне не трэба было так вельмі фантазіраваць. Я магла проста пераглядзець і, так сказаць, зняць гэтыя моманты. А наконт таго, ці можа змяніць нешта тэатр, мне здаецца, можа. І ён мяняе. Я ведаю, што зараз ёсць акцыя, дарэчы, якую таксама падтрымлівае універсітэт Моцартэум, «Сос Марыя».
і я ведаю, што краіны Аўстрыя, Швецыя, Германія, Францыя, США, просто грамадзяне гэтай краіны, яны могуць напісаць лісты пасля спектакля, дакладна мы гэта робім, могуць напісаць лісты да сваіх уладаў і сказаць, што рабіце што-небудзь, бо чалавек у крытычным стане, вызваляйце Марыю, вызваляйце палітвязняў. І мне здаецца, вось такі запрос, калі ён проста недзе гучыць, гэта адная справа. А калі з'явілася вось гэтая сувязь паміж гледачом і тэмай, ён ужо не можа сысці проста так. Ён альбо напіша гэты ліст, альбо будзе хадзіць некалькі дзён і думаць, ці напісаць, ці не напісаць, але гэта не будзе просты працэс. Марына, а другі бок, як так вертухаі, яны прысутнічаюць у гэтым моноспектаклі? Спачатку прысутнічалі, але потым не, таму што, як я казала, ўжо там так шмат тэмаў, і я проста насамрэч не знайшла месца, але гэта вельмі цікавая тэма. Вось гэтыя людзі, якія проста, для іх жа гэта проста праца. Але чаму вы ў сваёй працы яшчэ знаходзіце такую асалоду, і не проста вы здзекуецеся з людзей, вы яшчэ неяк так гэта робіце. Яны, канешне, там узгадваюцца, таму што ўсё роўна там ёсць гісторыі пра то, як жанчыну затрымалі, і як яна кажа, што я вас усіх запомніла. Можа, не твары, але боты, джинсы, я ўсё запомніла. І мне здаецца, што гэта іншая тэма. Можа, яна і не мусіць гучаць у гэтым спектаклі. Гэта вельмі важная тэма, але, мабыць, для яе трэба шукаць іншае месца. Так, што ж, давайте паціху завяршаць, хоць вельмі цікава размаўляць. Такім чынам, я б хацеў праанансаваць некалькі гарадоў, дзе можна будзе пабачыць, папрысутнічаць на гэтым спектаклі, але перш чым я іх назову, я б хацеў удакладніцца. Калі мы спыталі пра Варшаву, вы сказалі, што неяк няма таго, хто запросіць, прывязе там ці арганізуе. Хто арганізоўвае гэта? Наколькі складана арганізаваць? Прычым, моноспектакль, здаецца, адзін чалавек. Так, але ўсё роўна я ж, напрыклад, я не магу дамовіцца з пляцоўкай, я не магу займацца распаўсюдам квіткоў, і гэта ўсё вельмі складана, тым больш, калі ў мяне ёсць яшчэ іншая праца. Таму ўсё роўна патрэбен чалавек, які будзе прафесійна займацца і рэкламай, і ўсім. Вось у Мюнхене будзе спектакль у рамках Мінск-Мінга, і гэта фестываль такі вельмі буйны, класны беларускай культуры, яны гэтым займаюцца. Калі ласка, прыходзьце. 13 числа, ўжо не так шмат часу засталося. Айнштайн культура, я сабе пазначыла месца, бо калі шчыра, у месцах, дзе я не была, я так складана назвы запамінаю. Вось, таму прыходзьце, калі ласка. Потым у Вільні займаецца таксама беларуская, яна актрыса, яна рэжысёрка, яна таксама выкладчыца, моя сяброўка, але я, на жаль, не ведаю, ці магу я называць яе імя у эфіры, таму мы так гэта карацей, гэта просто... В общем, свой чалавек займаецца. Свой чалавек, да. І гэта будзе 2-3 лістапада, арт-прастора Вілейшос, 18. Можа, я неправільна кажу, але выбачайце. І 11 лістапада гэта будзе Вена Шаўшпільхаус. Гэта класная пляцоўка, і гэта ўжо федэральнае міністэрства па еўрапейскіх і міжнародных справах культуры Рэспублікі Аўстрыі гэтым займаецца. То бок яны вось гэты зладзілі паказ, і яшчэ там у нас плануецца некалькі гарадоў, але гэта, мне здаецца, будзе ўжо ў наступным годзе, таму крыху пазней. Што ж, у прынцыпе, што змаглі, я не тэатральны крытык, каб так раскладаць там штосьці па палічках, асабліва не глядзеўшы, каб не было как у Остапа Бендера, памятаешь, в «Золотом теленке». Я его недавно встретил, он теперь музыкальный критик. Да, так что я не буду... Приезжайте у Вильню. Вот это размова, я разумею, адразу говорится...
хочаш паглядзець, прыязджаю в Вільню. Вот некаб Конечно. я прыеду ў Варшаву, вам усім там все покажу. Ну, лезите в Варшаву, я з радостью. Я только за. Добра, у любым выпадку можна паглядзець вось буквально у бліжэйшыя выходныя Марына будзе со сваім моноспектаклем у Мюнхене у межах фестываля Мінск энд Мігда 13 числа. Ну а далей Вільня, Вена. Сачыце за рэкламай, сачыце за эфірамі Еўрарадыё. Мы будзем сачыць уважліва за творчым шляхам. Хацеў сказаць узыходзячы, куды узыходзячай? Зоркі тэатра ўжо буйной, якая ўжо пачынае. Да. Вось еўрапейская зорка, пакуль што еўрапейская, хутка можа быць і глядзіш і далей пойдзем. Такім чынам, да, о, бачыце, так пачынаюць інсайды вылазіць ўсё ж таки такія. Но тым не менш, пакуль што маем Мюнхен, Вільня і Вена. Прыходзьце, кай ласка, на моноспектакль Марыны Якубовіч. Не пашкадуеце. Сур'ёзна. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна, до сустрэчы.